Улады Беларусі пачалі ануляваць пашпарты беларусаў, якіх прымусова выслалі з краіны ў верасні і снежні 2025 году. Гэта выглядае як новая практыка. Пакуль такое закранае былых палітвязняў, якіх вывезлі. Але юрысты папярэджваюць, такі механізм тэарэтычна могуць выкарыстаць значна шырэй. Я не здзіўлюся, калі яны пачнуць адмаўляць ці ануляваць пашпарты беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, каб яны выязджалі. Ну то бок это ж такая тактыка, может быть, режима, такая мелкая помста. 30 сакавіка адзін з былых палітвязняў праверыў сябе ў базе МУС і даведаўся. Ягоны пашпарт ужо не сапраўдны. Хоць у дакуменце пазначана, што ён дзейны да 2031 году. Калі і чаму яго анулявалі, невядома. Без ініцыятывы ўласна беларуса или беларускі я не разумею, якім чынам анулююць дакумент. Я уже з калегамі размаўлялі, мне падаецца, што такіх умоў Беларусі пакуль я не ведаю. І нават на ўзроўні канстытуцыі, калі яны прапісалі дзесьці ў якіх-небудзь схованых, может быть, законах ці дэкрэтах, дзе это можа зрабіць, але пакуль відавочных такіх прычын, каб анулявалі пашпарт Беларусі, я не бачу ні адміністрацыйных, ні працэсуальных нават. Таму што яны прыдумалі сабе і хто это зрабіў, будзе вельмі цікава даведацца. І такі выпадак не адзіны. Тыя, з кім камунікую з нашай групы, таксама праверылі. Аказалася, ва ўсіх пашпарты несапраўдныя. Я думаю, такая сітуацыя абсалютна ва ўсіх, хто выехаў з дакументамі. А гэта каля 20-25 чалавек. Нядзейным аказаўся пашпарт і ў блогера Зміцера Казлова, якога вызвалілі і дэпартавалі з Беларусі ў верасні мінулага году. Пашпарт у яго дзейнічаў да 2032 году, і ён яго мяняў у бабруйскай калоніі ў 22 годзе. Нягледзячы на тое, што частка палітвязняў, незаконна дэпартаваных з Беларусі, у тым ліку і я, была выдвараная з пашпартамі, злачынны рэжым гэта так не пакінуў і ўсё роўна ануляваў нам дакументы. Афіцыйных тлумачэнняў ад уладаў Беларусі няма. Ці магчыма карыстацца несапраўдным беларускім пашпартам за мяжой? З кропкі погляда еўрапейскае права ці міжнароднае, якім мы знаходзімся, пашпарт ануляваны, то бок з беларускага боку ён ануляваны, але ён не перастае дзейнічаць на тэрыторыі, напрыклад, еўразвязу. Да гэтага ставяцца ўсе краіны еўрапейскага звязу паасобку згодна сваёй якоїсь нацыянальнай унутранай палітыкі. Адна краіна можа сказаць, што гэты дакумент мы прызнаём, хоць оно анулявана ці пратэрмінаваны, напрыклад. Другая кажа, што нет. Пакуль такіх краін даволі шмат, якія кажуць, што можна карыстацца. Ну, напрыклад, апошні кейс па Гішпаніі вы чулі, што пратэрмінаваныя пашпарты прызналі як дзейсныя. З другого моменту, людзі, якія жывуць у еўрапейскім звязі, у іх пратэрмінаваныя пашпарты, пра якія, напрыклад, зараз, скажам, ануляваныя, у іх ёсць магчымасць атрымаць travel-дог. І, канешне ж, па travel-доку людзі ездзяць.